У эфіры «Тэатр перад мікрафонам». Паслухайце радыёспектакль «Гарачае лета» паводле твора Сяргея Грахоўскага. Выканаўцы — артысты менскіх тэатраў, аўтар інсцэніроўкі для радыё Тамара Абакумоўская. Год запісу 1977. Сяргей Грахоўскі. «Гарачае лета». Частка першая. Дзядзька, ну раскажыце якую гісторыю, а? Ну, ты ж помніш, Алёшка, майго Буланчыка, а? Ну, ён яшчэ у бярозавым балоце заграз і вяроўкамі выцягваў. А, так, валацужны быў конь. Ну? Цягаўся, пакуль на грэблі нагу не скруціў. Дык вось павёў я яго на начлег у Дубень. Спутаў, бразготку на шыю павесіў, закруціўся ў кажух і прымасціўся каля прысаку. Ну, ляжу сабе на грудку і зоркамі перамігваюся. Аж якраз у поўнач чую, пад самым вухам грукае нешта. Нібы молатам па кавадле гасіць. А там пух, пух, пух. Прыслухаўся. Галасы нема пераклікаюцца пад зямлёю, а потым як загалосіць нехта. І зноў бух, бух, бух. Да, а хто ж там грукаў? Каб то ведаў, хто грукаў. Некалі яшчэ мой нябожчык дзед расказваў, што з-пад касцёла пад ракою аж да самага гарадка, можа, яшчэ за царом Гарохам, пракапаны патаемны ход. О, у сутарэннях стаяць жалезныя скрыні, поўныя золата і такіх каменняў, што ў поцемках ад іх светла. Гэта каштоўныя, напэўна. Кажуць, паны ксяндзы там хавалі вялікае багацце, а у скляпеннях замуроўвалі сваіх ворагаў, на ланцуг саджалі няверных служак. Ну, можа, яшчэ хто жывы крычыць начамі, а можа, душы няшчасных просяцца на волю. А дзе ў чалавека душа, дядька Яўхім? Ты ціха, ты не перабівай. Душа, яна, брат, дзе калі. Наляціць на цябе гусак, душа у пяткі. А вось пахваліць маці, што добра грады пільнуеш, яна вот тут пад сэрцам тахкае. Не слухайце яго, дядька Яўхім. Што ж далей? Ну, што далей? Грукаюць і цяпер. А, значыць, нешта ёсць. Ну, а можа, гэта ксёндз цішком вярнуўся ды сваё золата выграбае. А чымала іх перапаўзло за кардон з бандамі Балаховіча. Адкуль жа гэты ход ідзе? Ай, каб хто ведаў, адкуль. Вось кажуць, яшчэ у тую германскую вайну Есіпавы хлопцы лазілі пад касцёл. І што? Паляць свечку, а яе нехта тушыць. У кутку косці валяюцца, нешта гудзе і Вецер ходзіць. О, ну, яны ходу. Вядома. А пасля таго ніхто болей не лазіў. Ну, яшчэ плявузгалі, праўда ці не, што з-пад ксяндзовага дома ёсць ход у сутарэнне. Ну, можа, хто калі знойдзе. Так, ну, пора мне гнаць сваю чараду дадому. Гыля, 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 гыля! О, хлопцы. Вось-ка падшукаць. Эге ж. Дык вось яно што. А што? Ты пра што? Вось чаму гэтыя смятаннікі каля ксяндзовага дома аціраюцца. Але ж, хлопцы, я гэтага Гогу дзень пры дні там бачу з яго хэўраю. Золата ім ксяндзоўскага захацелася. Ну, дык мы ім пакажам золата. Ну, гадзяняты, войска сабралі, пагоны пачаплялі. Дык а можа яны ўжо цішком ход знайшлі? Трасцу яны знойдуць, гэтыя смятаннікі пацука баяцца. Іх туды ланцугом не зацягнеш, а мы знойдзем. Толькі каб ніхто не ведаў. А вы глядзіце, нідзе не гаўкайце. Што, калі праўда, золата знойдзем, а? От цукерак папаямо. Цукерак яму захацелася. Праўда, а што? Ой, Іван, ну. Я ведаю, куды дзець тое золата, калі знойдзем. Ну? Ведаеш, каму аддам? Каму? Начальніку міліцыі Будніку або камісару. Будніку? А чаму Будніку? Хай адправіць на хлеб па Волжу. Там жа людзі мруць з голаду, спаліла ўсё да каліва. Усюды хлеб па фунту збіраюць, каб людзей ратаваць ад смерці. А ён на цукеркі. Не, на бульбе пражывем, а калі-небудзь і цукеркі будуць. Сам чуў, як камісар Зубарэвіч пра голад на Паволжы з газеты чытаў. Ой, я ледзь не заплакаў. Ну вось. А я чуў, хлопцы, што да нас чырвонаармейцы прыбываюць. Праўда? Ну. Адкуль ведаеш? Камісар гаварыў у зборні. Да нас, кажа, прыбывае чырвоны атрад па барацьбе з бандытызмам. Відаць, на конях. А няўжо ж, вядома, на конях. І хутчэй бы, хутчэй бы, а? Тихо, тихо! Тихо, товарищи! Увага! Товарищи, скончылася вайна. Прыйшла пора будаваць мірнае жыццё. Але ворагі савецкай улады не даюць нам жыць спакойна. Белыя банды яшчэ бадзяюцца па лясах, забіваюць лепшых людзей, рабуюць вёскі. Товарищи, до нас прибыў атрад по барацьбе з бандытызмам, каб дапамагчы наладзіць спакойнае савецкае жыццё. Прыйшлі нашы абаронцы, і мы павінны іх прыняць як родных сыноў, прытуліць у сваіх хатах. Чырвонаармейцы будуць жыць бліжэй да воласці, каб можна было хутка іх сабраць, калі з'явіцца патрэба. Зразумела, товарищ? Ну, вось і добра. Хай жывуць, вуглы мо не падгрызаюць. Авдоця, Авдоця, добра запрашаць. У твою варывеньку і так ніхто не пойдзе, а ты? Не бойся, каваліха, тваіх не перахаплю. Аднаго такі не горш за цябе прытулю. Бачыла ты? Хлопцы, хлопцы! Дык вось, заўтра, пасля снедання, збіраемся за Лабацевічыным садам. Чаго? Ну чаго? Ну дамаўляліся ж. Трэба адбіць у таўстамордых буржуянят ксяндзоў дом. Ну вось. Лаўрэн, сынок, бяжы скорей. Понялі? Понялі. Так, накажыце ўсім хлопцам, няхай робяць стрэльбы, шаблі, назапашваюць камення. Ну, пайшлі. Усё. Дзе гэта ты, шыбельнік, лётаеш, а? Ну, палянь, што ад град засталося. Кубло на кубле. Трасца табе будзе, а не агуркі. Мама, да мы з Лаўрэнам Ну што з Лаўрэнам? Лукер'іны цыганы цябе звядуць са свету. Ой, мамка, ну Добрый вечер, хозяйка. Добрый вечер. Добрый вечер. Праходзьце, калі ласка. Бацькавай папругі на гэтага хлопца няма. От шкура і гарыць, а ногі зямлі не чуюць. Мамка. Ну, наказвала ж, сядзі, Алёшка, дома, пільнуй грады. Алешка? Алешка, где ж твоя ложка? У шафцы. Ну, тогда, Алешка, все в порядку. Ну что, хозяйка, гостей примете? А чаго ж не прыняць? Хата не малая, умесцімся. Садитесь, а я што-кольвік збяру на стол. Да, дзякуем, дзякуем. Распрынайся. Мяне Кудрашовым зваць, а дружок мой вось Князевым прозывается. Хоть такие князи и вылезли с грази. Распрынайся, распрынайся. Распрынайтесь. Алешка, дай людям помыться. Алешка? Поехали, пожалуйста. Ух ты, холодная водица. Ой, бульба аккурат доходит. Ну, сядайте, мужчинки. Что Бог послал? Он это бульба. Сама у роте расстояла. А ты, хозяин, нечто не моцно спрытный в работе. Спрытен. Спрытен, ах ты, Алешка. Ты, Алешка, сёрбай веселей, бо давно спать тебе пора. Ой, мамочка, я только схожу на дрывотню, выстрогаю себе винтовочку и лягу, а? Якую тебе еще винтовочку? Марш на печь. Мамочка, я худенькая. Ну, как худшей было, давай, хлопче, я тебе помогу. Разрешите, хозяйка. Нехай привыкает, вырасти добрым солдатом будет. Ой-ой-ой. Калі ўжо гэтая калатэча кончыцца. Бабы адны за столькі гадоў уварваліся. Думалі, ўжо адваяваліся, дык на табе. Чорт аднекуль бандытаў нагнаў. И хутка, хутка доб'ем гідру капіталу и по домах. Каб же. А что, пилки у вас не знойдется? Пилки. Валялася недзе ламашына. Да вот. Инструмент. Ничего, брат, не скажешь. Видать, за сыром горохом купляли, а, Алешка? Да не, татки, самой войны нема. А мне мамка не давала, все малы-малы порежешься. А я на добро резала. А с кем же воевать собираешься? С белыми. С белыми? Ага. А откуда же они тут взялись? Ух, у костельном зале их полно. Буржуяняты очапляли погоны, никого туды не пускают. А мы обовязково добьем вал. А на что это? А там под костелом ага. Ход потаемный. Во. И он у склеп вядзе, а там куфры с золотом. Мы золото знойдем и отдадим его Зубаревичу для голодных Поволжа. Так Лаўрэн загадаў. Пра сховішча сам выдумаў ці, хто наплёў? Да что вы, что вы? Дядька Яўхім сам чуў, як там под зямлёю грукаюць і енчаць. Брэша твой дядька Яўхім, кулі заливае. Да не, правда. І іншыя чулі. Толькі вы нікому, што я казаў, а то дазнаецца Лаўрэн, кухталёў надае. Честное слово, никому. Ну, глядзіце. Пашукай, Алёшка, бляшку і пару цвічкоў. Дужку прыб'ём, і будзе табе трохлінейка першы сорт. Першы Ой, сорт. кладзіся ты спаць, ваяка, а то заўтра не дабудзешся. А мне рана ў поле ісці. Свірэпкі ў просе аж жоўта. Усе рукі ў стрэмках. Зараз, мамачка, зараз. Можна, дядечка, я з вамі лягу? Конечно, з намі. Раз у чырвонаармейцы падаўся, і спаць будзем разам. Заўтра яшчэ трэба да загаркі забегчы, яблыкаў папрасіць. У Лабацевічыхі яблыкі, во! О! А ён хто, Захарка гэты? Сябрук твой? Не, шкада мне яго. Ніхто з ім не сябруе. Чаму ж так? Ён, ведаеце, Лабацевічышын гадаванец. Мама кажа, Лабацевічы гэтыя раней вельмі багатыя былі. Гаспадар каморнікам служыў, сын пані на доктара вучыўся. Але цяпер муж памёр, сын уцёк з пілсудчыкамі, асталася пані з Захаркам, кухарчышаным хлопцам. Яна яго нікуды не пускае, ён нават у школе не вучыцца. Усіх баіцца, акрамя мяне. А я з яго ніколі не кпіў і не біўся. Ён хлопец харошы. Як харошы, дык і добра. А цяпер давай, брат, спаць. А ведаеш, якія ў нас хлопцы? Лаўрэн нырцом 2 разы раку пераплывае, боўтне на тым беразе і назад. О, о. Ну, зразумелі ўсё, хлопцы, вінтоўкі ёсць? Малайцы, малайцы. Алёшка! Ай, дзень добры. Добры Ну, дзень. выспаўся? Выспаўся. Пакажы, пакажы. Хто гэта табе такую вінтовачку адмачыў? Сам. Ну, малайчына. Так, становіся. Па парадку нумароў разлічысь. Першы, другі, трэці, чацвёрты. Здорово, бойцы рабоче-селянской Червоной армии! Добрый день, дядька! Добрый день, здорово. Товарищ командир, хіба так повинны отказывать бойцы? Ну, Як треба? Треба дружно отказать. Здравия желаем, товарищ командир! А то тягнуть, як жабаки на цвинтаре. Здорово, бойцы рабоче-селянской Червоной армии! Здравия желаем, товарищ командир! Еще раз. Здравия желаем, товарищ командир! Вот теперь молодцы. Молодцы. Буржуйчиков разгонять собрались. А вы ведаете? А? А что? А что доложила разведка? Дык разведки у нас нема. Без разведки ніколі не сунься на противника. Перш-наперш дазнайцеся, якія ў яго сілы, дзе размясціліся, якая ахова, а тады прымай рашэнне, як акружыць і разграміць. Без разведкі, брат, нельга. Каго пашлеш? Дык вось, нашых яны блізка не падпусцяць, ды яшчэ і кіямі і каменнямі збузуюць. Пайшлі, каго не ведаюць. Ай, кожнага хоць аблупі пазнаюць, яны ірады не глядзяць ні вока, ні бока, лупцуюць. Лаўрэн, Ну? Лаўрэн, ёсць каго паслаць. Ну, каго? Каго? Захарку, Лабацевічышынага. Тоже знайшоў. Знайшоў, а вось і падыходзь. Але ж і праўда, ён жа з намі не сябруе. Дык ты з імі дамовішся. Дамоўлюся. Ну, бяжы, Алёшка. Я мігам. Чаго табе? Зноў па яблыкі? Не. Слухай, Памажы нам, Захарка. Схадзі ў вал, паглядзі, што там робіцца. Ці багата хлопцаў і дзе яны. А біцца не будуць? А за што цябе біць? Ты ж з намі не гуляеш. Ідзі, ідзі, быцца плюснік рваць, а сам прыглядвайся. Толькі гляну, дзе пані, збегаю. Добра, а я пакуль да сваіх. Ну, дык вось, Захарка збегаў. Хлопцы, хлопцы, а чаму вы ўсё ж з імі ваюеце? Так як жа ж не ваяваць? Ну? Яны пачапілі. Ага, усё занялі і нікога больш не пускаюць. Гэта правільна, буржуяў трэба біць. Каб не іхнія банды і мы даўно па дамах раз'ехаліся. О, гляньце, гляньце, Захарка бяжыць. Ага. І куды гэта яго гоніць нячыстае? Маладзец. Это сапраўдны разведчык. А чаму сапраўдны? Чаму? Калі б ён адразу прыйшоў сюды, праціўнік падгледзеў бы і ведаў, чаго ён прыходзіў. А, такога ў разведку другі раз не пашлеш. Ну, Алексей, бяжы, распытвай. Я мігам. Чакай, чакай. На сувязь з разведчыкам ходзіць без зброі. Ёсць, таварыш камандзір. Я зараз. Ну што? Ой, поўна іх там. У волі і ў садзе бегаюць. Аптекарскі лёлік сядзіць на вярбе і на мяне крычаў: «Стой, куды ідзеш?» І каменем папусціў, але не ўцэліў. А з акна тырчыць напраўдзішны кулямёт. Я чуць не ўмлеў. Ой, табе здалося, Захарка, што напраўдзішны. Не, не здалося. Тарахціць ён. Ой, а на каторай вярбе лёлік сядзіць? Што каля самога валу. Адзін? Адзін. Ну, дзякуй табе, а я пабег. А, пакуль. Алёшка, ну, што там твой Захарка бачыў? Поўна іх там. І кулямёт у акне. Да ну, кулямёт. Ага, аптэкараў лёлік на вярбе сядзіць. Так, перш-наперш трэба непрыкметна зняць з вярбы вартавога. Чакайце, чакайце. А потым неспадзеўкі з крыкамі «Ура!» наскочыць з усіх бакоў, акружыць дом і гнаць, пакуль не разбягуцца. Здорово! Так. Ты, Алёшка, і ты, Андрей, зніміце вартавога, астатнія за мной. І каб ціха. Андрей, за мной. Пошли. Вунь ён. Ага. Ух ты, лодачку з кары стругае. Глядзі, каб не крыкнуў. Эй, эй, святальнік, злазь! І ціха, пікні толькі. Вой, ціха! Ціха, злазь і не гаўкай. Я зараз. Ой, здымай папружку. Ну, давай сюды ножик. Да. Да цыц, звязвай яго, Алёшка. І што з ім балабодзіцца, буржуй? Бачыш, як лупіць тваіх буржуйчыкаў. Развяжыце рукі. Пайду дадому і больш з імі не гуляць-му. Сядзі і не пікай. Андрейка, пошли до наших. Алёшка, а я яму ёлку резу. Хлопцы, хлопцы, глядзіце, колькі тут цукерачных паперак. Ай-яй-яй! О, глядзіце, вон яны жирныя. Хлопцы, дык яны ж у таго матроса, што ў чайны купілі, я там бачу такія. Гэта ў таго, што на лесапедзе лятае? Ну. Ага. Кажуць, ён заслужаны чырвоны ваяка. О, а чаго ж ён тады чайную завёў? Ну, так. Не, хлопцы, ведаеце, трэба ў Захаркі запытацца, што ён за чалавек. Яны ж у Лабацевічах і паўхаты здымаюць. А я не ведаю. Так, ну, далі мы гэтым буржэнятам. Цяпер трэба вартаваць, каб яны зноў сюды не ўбіліся. Так, ты граматнейшая, Лёшка. Пішы, каму вартаваць сёння, каму заўтра. А чым пісаць? Да вугельчыкам на. Так, пішы. Дзяжурныя па штабу. Ну, я. Ну, напісаў? Что? Так, далей. Андрей, Андрей, Мішка Сакун, Мишка, Сакун. Пятро Турак. Ну, а там відаць будзе. Цяперака марш па дамах. Алёшка, сёння ты будзеш за вартавога. Усе разыходзьцеся. А ты? Я зараз. Ну, пойдем, хлопцы. Так, давайте. Бывай. Чакайце. Так, слухай, Алёшка. Ну? Давай злазім у склеп. Ой, ты что, боязно? Не, пад касцёл. Чаго баішся? А, ну, тады давай. Так, на вось, запалкі бяры. Не бойся, нікога там няма. А можа і праўда знойдзем ход падвал. Ой, рыжьё тут нейкае. Креслы подраныя. Так, возьми во подсвечник. Спатрэбіцца. Лаўрэн, Ну чаго? Полянь. Будто хтосьці тут быў нядаўна. Зямля свежакопаная. Так, ага, ну, копнем. Цырата. Сырата, Так, цягні. Так. Ой, Карабіны. Глянь, новенькія. Адкуль яны тут? адкуль? Вось і трэба дазнацца, адкуль. Давай засыпаць, як было. Хутчэй, А можа, хуценька. не будем засыпать, а? Землёй засыпае, зверху анучы накідай. Давай, хутка, ну. Ну, усё. Хадзем. Што ж гэта, га? Вось і трэба падцікаваць. Будзем пільнаваць. Нехта ж па іх прыйдзе. Заўтра салдаткам будуць сенажат на бярозавым балоце наразаць. Але як яе скасіць і ўпарадкаваць тую злыбеду сена? Гэты памочнік грады не ўпільнуе. А з некім жа трэба і копы павыносіць, і стажок скідаць. Схожу хіба да дзядзькі Сцяпана, можа, паслухае, хоць дзень папакошвае. Пачакайце, хазяйка. Прыйдзе камісар. Ну, таварыш Кудрашоў, можа, мяне пусціць пакасіць вам. Даўно рукі свербяць, бескасільна. У нас лугі заліўныя, трава ў пояс, літоўку не пацягнуць. Эх, і любіў жа я касавіцу, заўсёды як на свята ішоў. Ну, не бядуйце, скосім вашу дзялянку. О, добра. Даўно касільна ў руках не трымаў. Што, Можа, хочаш паспрабаваць, Алёшка? Ага. Паспрабуй. Ну, давай, давай, прывучайся. А я пакуру тым часам. Ой, чорт! У купіну уторкнулася. Да чакай, чакай, браце, да не тузай. Так полотно порвешь. Кулачком по косильну легенько постукай, коса и вылезе. Ну, ось так, давай. Ну, вось. Да. Старайся націскаць на пятку, каб яна не тыцкалася ў купіна, як сляпая. Так, так. Не, ты трошкі шырэй займай. Ну, як зачапіў, так і гані до конца. Малайчына. Ну, бачыш, выходзіць. Ну, давай, давай. Памянташыць бы. Нешта рэжа не вельмі. Ну, давай, давай, памянташым. Што? Укасіўся. О, якія ў цябе мазалі. Смыляць? Трохі. А чаму не баляць усталых касцоў мазалі? А не здарма ж кажуць, гультай за работу, мазалі за рукі. А хто з дня ў дзень не разгінае руку, таго не мазалі, а набоі цвёрдыя, як конскія капыты. Ну, як, Алексей, можа, ўжо і палуднаваць пора? Ну, чаму ж не? Пора. Мама вунь і цыбулі, і яек, і сыру напакавала. Ого! Ну, раскладай прыпас. Перакур! Смакота. А, Алёшка? Ого. А сам жа заўсёды лепшыя даюць. Кажуць, каб трава не ўстала, памянтаж касу кавалкам сала. Это правда. Ну, трошкі, Алёшка, адпачнем і зноў за работу. А у нас и небо не такое. А якое? Высокое, спякотнае, заўсёды зацягнутае лёгкую смугою. А лугі якія... Ледзь галава відна з травы. Зямля, што масла, хоць на лусту маш. А на нашым Паволжы спаліла ўсё. Зямля парэпалася. Людзі з голаду мруць. І мама даўно нічога не піша. Ці жывая хаця? А вы сухароў, сыроў сушаных, кавалак сала пашліце па пошце. Добрая у цябе душа, Алёшка. Толькі дзе ўзяць тых сыроў і сала? Достанем, достанем. Вы толькі скрынку зарабіце. Достанем. Бач, які доставала. Можа, пад чужыя падстрэшы палезем? Ты глядзі, хлопец. Да што вы, барані Божа чужое браць. Па хатах збярэм. Кожны, што кольвічы дасць, збіраюць жа ў воласці на Паволжа. А чаму мы не можам? Няма пра што гаварыць. О, ці не на дождж толькі збіраецца. У дождж сама што пакасіць. Твой шнурок. На беразе хоць і невялік, але едкая трава. Ціпчык, дзяцельнік, муражок. І душу адвёў. Занудзіліся рукі па сапраўднай рабоце. А з вашага хлопца добры касец будзе. Ужо і не ведаю, як вам дзякаваць. Няма пра што гаварыць. Да я гатовы дзякаваць, што душу адвёў. Ну то сядайце. Сядайце, я зараз на стол збяру. Товарищ Князев, по тревоге до командира. Отставить, отставить. Самый, самый. Гавруша пожартовал. Дык і вы да стала сядайце. Дякую, не зарабіў. Ну як, Гаврыла, здаволілася твоя мужицкая душечка? Ну, каб яшчэ паараць, да не такога падзола, а нашага чарназёму паварочаць. Ну, што там новага? От, прыемнага мала, а пра кепскае сам дазнаешся, як скамандуюць «сядлай». Бандыты выграбаюць кублы і засекі. То пад Гарадком, то ў Зелянковічах. От і цікуй за імі. Але нічога нікуды не дзенуцца, пераловім гадаў. Кажуць, зноў лютаваць пачалі, людзей забіваць. Так, пацярпіце трошкі. Сыночак, ты ж зусім ужо засынаеш. Ідзі кладзіся. Ось, Князев, Кудрашоў, быццам і чужыя людзі, а лепшыя за родных. Не, абавязкова трэба Лаўрэну сказаць і сабраць для маці Князева па хатах сыроў, сала. Гавруша, Гавруша, хутчэй! Што, а? Пожар, пожар! Недзе гарыць! Божачка ж ты мой! Аж видно стало! Дасць Бог, да нас не дойдзе. Выскачу, гляну, а ты накрывайся з галавою і спі. Ой, мама, я пагляджу. Ды куды табе, ноч жа? Яшчэ чаго добрага стопчуць, як таго таракана. Пусці, мамачка, хлопцы, відаць, там ужо! Ведомо, бандиты подпалили! За что, за что? С первого гумна занялось. Ведомо, все як порох тяной шугануло. Ой, а где же людям жить? Воды давай! Детям прокинуть головы! Боже мой, боже! Проклятый! Каб яму на тым свеце ў смале гарэць, як мы тут горы! Алешка! Додому нету! Кому казала? Кому ж казала, не ходи, не полетел! Боже мой, боже, коли ж это все скончится, боже мой! Алешка! Спужаў. Даўно не бачыліся. Як там твае новыя фацеранты? Відаць, штодня пернікамі да цукеркамі частуюць. Пані Хадароўская, добрая кабета. А гэты? Што гэты? Ён жа, кажуць, былы чырвоны камандзір. На вайне руку скалечыў, дык яго саўсем упусцілі. От ён чайную тут і адкрыў, а калі ён чырвоны камандзір... Алёшка! Алёшка, я табе скажу. Толькі глядзі нікому, не чуеш? Нікому не скажаш? Ну што ты, Захарка? Каму мне гаварыць? Я начамі сад і дом вартаваў. Ну? А цяпер кватарант не пускае. Сам у альтанцы сядзіць і курыць. Пасвішча і зноў курыць. Надоечы чуў, як нехта прыходзіў да яго, і жонка начамі часта плача, а я ўсё чую за сцяны. Які там сон, калі кожную ноч гарыць, а змеркне, дрыжыш, каб цябе не падпалілі. Хадароўскі кажа, не бойся, нас не падпаліць. Ты толькі нікому, нікому, Алёша. Да што ты, Захарка? Пабажыся, што нікому не скажаш. Ей-богу! А ён зусім не крыварукі. Ну-ну. Заснуў надойчы ў альтанцы. А муха пакруцілася і папаўзла па лбе. Аж бачу тою самаю рукою, што целяпаецца, як нежывая. Плясь! Пачухаў лоб і зноў заснуў. А так ніколі не паварушыць ёю. Ты ж глядзі, Алёшка, нікому. Я ж сказаў, што ты? А дзе твае кватаранты? Нешта не відаць даўно. Паехалі на барацьбу з бандытамі. Як узняліся па трывозе ўначы, дык дагэтуль няма. Чуў, як наш крыварукі казаў, што пабілі гэтых бандюкоў недзе ля Казловіч. Нашы едуць! Глядзі, колькі бандытаў злавілі. О, злыдні адбегаліся. Шасцёра. А нашых палегла, відаць, не менш. Так, так. Ай-яй-яй. А дзе ж Князеў? Там ён. Ты толькі не вельмі. Няма, брат, нашага Князева. Эх, гады. Товарищи, третий год минае, як мы прогнали оккупантов. Але война не скончилася. Паны капиталисты не смогли задушить Республику Советов. Яны посылают бандой, наймают богатую шляхту, забивают лепших советских людей, палят наше добро. Вы ведаете, что было у Козловичах. Чырвонаармейцы разбілі контррэвалюцыйную шайку, але атаману удалося ўцячы. У схватцы з бандытамі загінулі два адважныя хлопцы. Таварыш Князеў, Гаврыла Спиридонович і таварыш Смирнов, Василь Капитонович. Мы сёння развітваемся з героямі. А гэтае месца заўсёды будзе свяшчэнным для кожнага з нас. Вечная памяць героям-воінам. Мы з ім спалі пад адным шынялём. Ели з аднаго кацялка. Ён не раз засланяў сяброў у бедзе. Гавруша загінуў, перавязваючы мне параненую руку. Вы нават не ўяўляеце, якое добрае сэрца і неадпраўленае пісьмо яго старэнькай маці прабіла бандыцкая куля. Мілая мама, хутка абаронім гэтых добрых і шчырых людзей ад бандытаў, і я вярнуся к табе, каб ніколі ўжо не разлучацца. Перасыплем нашу хату, прарэжам вялікія вокны, каб нам добра і светла жылося. Да хуткай сустрэчы, дарагая мамачка, твой сын Гаўруша. Але бальшавікі не плачуць. Няхай плачуць нашы ворагі. Мы ім не дадзім спакою, пакуль не знішчым апошняга ляснога воўка. Яны не толькі ў лесе, яны ёсць і тут. Сёння мы хаваем двух нашых баявых таварышаў. А на іх месца стануць сотні адважных савецкіх людзей абараняць заваёвы пралетарскай рэвалюцыі. Бывайце, дарагія таварышы Князеў і Смірноў. Вас ніколі не забудуць баявыя сябры і ўсе людзі, за шчасце якіх вы загінулі. Сергей Грахоўскі. Гарачае лета. Частка другая. Ну што, хлопцы, усе хочаце быць спартакаўцамі? Дык хацець-то хочам, але ж не ведаем, што гэта такое і што рабіць трэба. А, не ведаю, скажыце. Што гэта такое? Яны, Князеў і Смірноў, былі бальшавікамі. Наш камандзір і я таксама бальшавікі. А вот таварыш Чабан камсамолец. Значыць, маладзейшы бальшавік. А вы яшчэ не дараслі ні да тых, ні да гэтых. Вы ж за савецкую ўладу, за справядлівасць, за рэвалюцыю, правда? А як же? Самыя меншыя бальшавікі. От толькі неарганізаваныя яшчэ. Бегаеце, латошыце чужыя сады, б'ецеся, як маладзенькія пеўнікі. І самі не ведаеце за што. Так, піянеры гэта самыя малодшыя бальшавікі. Атрады ўжо ёсць ва ўсіх гарадах, будзе атрад і ў вас. Свой клуб зробім, песні спяваць будзем, пастаноўкі розныя рабіць, у лес хадзіць. А наганы выдадуць. Наганы? На што табе наган? А ў лесе ж бандыты. Не бойся, яшчэ раз выедзем і ўсіх пераловім. Дык што ж гэта за атрад без нагана? Спартакаўскі. Атрад сумленных, добрых советских детей. А кто будет командиром? Командиром? Ага. Пакуль не загоится рука, я буду приходить, а там побачим. Ну, тады пишите мяне. Мяне с братами таксама. И мяне пишите. Фамилии. Громыко Лаурен. Громыко И Василий Громыко. Иван Соколовский. Чакайте. Василий Громыко. Иван Соколовский. Сергей Захаревич. Сергей Захаревич. Петро Жук. Кто? Петро Жук. А, Жук. Петро Жук. Захарка, и ты тут, ну пишися. Не. Да не бойся, пишися. Коли что, так Кудрашов за тебе заступится. Не. Сполохался, Захарка! Спужался. Испужался, правда, вот дурень. Становись! Так, равняйся. Петру опусти. Вы, дети бедноты, повинны расти смелыми оборонцами Советов, справы коммунистов и товарища Ленина. У пионеров есть свои законы и обовязки. Быть верными своему народу, помогать покрыўджаным и слабейшим, Ёсць і свая клятва. А якая клятва? От калі, скажем, бальшавік ці камсамолец скажа вам: піянер да барацьбы за справу працоўных, будь гатоў. Дык што? А што адказваць? Вы поднимаете правую руку до головы. Ось так. Правую. Правую руку до головы. И отказываете заўжды готов. Пионеры до борьбы за справу працоўных, будьте готовы. Заўжды готовы! Ой, проспаў. Проспаў. Мам! Мама! Чаго табе? А Кудряшова даўно няма? Уа, толькі развіднела, як ён паляцеў. Пакуль мы спалі, злавілі ж таго падпальшчыка. Ды ну! Хто ж ён такі, мам, га? Ніколі б ніхто і не падумаў. Гамзаты ды слюнявы Іван Блінь, што ў свіной вулачцы жыве, ды лапікі на чопады ставіць. Блін, мама, я пабягу. Ты куды ты? Пачакай, паснедай, Алёш. Ну, вось я і кажу, шануючы вас, ноччу выскачыў на двор. Чаго? Жывы ж чалавек. Ну, чаго ты выскаляешься, Грыша? А на небе ані зорачкі. Цёмна, як у Нохіма пад капелюшом. А шчыркнуў нехта пад хлявом. Гвалт, ратуйце, пажараў нема. І бачу, хто б вы думалі. Хто? Прошчын шыбенік, крывароты Іван. Ага, як сігане, ды праз плот у Янкі Леваграды. А ў таго гарбузнік увесь плот заплёў. Націне тоўста, як канат, зачапіўся зладзюга, як шыгол у селе. Чую, лясь на зямлю. І ўпаў. Чаму ж ты яго не абсядлаў у град? Ой, абсядлаў. Ты б яго абсядлаў, такі разумнік. Можа, у яго наган ці абрэз, а? А во. А я ж у адных сподніках і босы. Лёг пад плотам і крычу, чую, па вуліцы нехта тупаціць. І бах, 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 бах. А ж хто б вы думалі? Амелька з камсамольцамі ўжо даганяюць. Я ім крычу, што ў вулачку пабег, а жонцы каб несла штаны. Зашпіліў і следам падбягаю. Ну, канешне, і хто б вы думалі? Хто? Іван. Іван уцякае і сам крычыць: лавіце яго! О, цяпер няхай сядзіць катаржнік. А вось што, каб не я, а? Добра, што з вечара вады напугаўся. Напугаўся. А што ж ты думаеш? Селядца з'еў і чаю цэлы гляк выпіў. Таварышы, ідзіце дадому. Пора гарачая, вы тут дарэмна таўчэцеся. Злачынца злоўлены з палічным. Следство и суд спокойно разберутся и покарают по закону. Разыходзьцеся, товарищ. Ці дай ты нам, начальник, з ним поговорить. Хай усё як на споведзі выкладвае. Ай, за што ён столькі бяды нарабіў? Гэта ж крывароцька на нашых вачах выкідаўся. Можа, хто наняў ці загадаў паліць, каб яго гарачка паліла. Та сам бы наўрад ці надумаўся. Яму ж ніхто і вока не запарушыў. Кожны божы дзень, як граз п'яны, соўваўся. Няхай і раскажа, хто яго паіў. Ваша дома у кожнага справа, разыходзьцеся. А і праўда, хто яго паіў? Можа, гэта Хадароўскі? Можа, ён, каб паліў. І Захарка казаў такое. І сёння ж раніцай бачыў, як ён на сваім лесапеце некуды ехаў, аж пыл курэў. Можа, гэта ён? Сказаць трэба Кудрашову. Товарищ Кудрашов! Кудряшов! Товарищ Кудряшов! Чаго табе? Сказаць нешта трэба. Дамоў прыйду, тады і скажаш. Не, цяпер трэба, товарищ Кудряшов. Ну, толькі хутчэй. Эх, ты дзівак-чалавек, Алёшка. Дзівак-чалавек, трэба было адразу сказаць. Ну, вось што, збегай да Захаркі, паглядзі, ці не вярнуўся часам гэты тып. Ага. І адразу чашы ў чайную. Там я цябе пачакаю. Стой. Толькі ж не баўся. Ага. Гэта табе піянерскае заданне. Ёсць, толькі вось што, таварыш Кудрашоў, дядзечка Кудрашоў, яшчэ Захарка казаў, што іхні фацерант заскокваў у вал. Ну і што? Ну і што, як што? Там жа пад ксяндзовым домам стрэльбы з наганамі схаваныя. Адкуль ты ведаеш? Ой, да мы ж з Лаўрэнам ход адтуль шукалі і адкапалі іх, паглядзелі, загарнулі назад у анучу і пяском прыгрэблі. Так можа, ён пазабіраў іх? Іх ты, галава садовая. Дзе ж ты быў раней? Ну... Ну, ладно. Ладно, праверым. Бежы. Алёшка, ты? Хадзім в альтанку. Не, няма калі. Фацерант не вярнуўся твой? Няма. А на што ён табе? Ды так, ні на што. Ну, у міліцыі быў? Быў. Але блінь ад пагарэльцаў схавалі, бо забіць хацелі. Відаць, у горад павядуць і ў турму пасадзіць, каб чаго добрага не ўцёк. Чуеш, Алёшка? Ну? Надоечы Яўхім казаў, што бачыў, як касарукі на дубень па мелкаводдзі рвануў і сваю круцілку па купні валок. Так чаго ж ты маўчаў? Я пабег. Ну? Нікога няма. Гавары, не бойся. Дядька Яўхім, кажуць, бачыў, як ён у Дубень падаўся. Ясна. Дубень гэта адразу ж за ракою? Ну. А там жа пушча. Так. Ну, нікому ні слова. Чуеш? Ну ўжо ж, я чую. Трам-там-та-та-тарам. Не. Трам-та-та-та-там-та-тарам-там-там. А дзе ж мама? Мам! Мама! І нікога. А дзе ж гэта ключ? Пісьмо. Пісьмо. Ад бацькі. Хутка прыедзе. Ой-ой-ой, трам-там, тара-та-там, та-тарам, там, тара-та-та-тарам, та-тарам. Што гэта ты тут балабоніш? Прынясі, Алёшка, вады. Язык як суконка. Ага, зараз. О, на. О, фу, ну ж і смаліць. Ледзьве да хаты дацяглася. Мамка! Ну што? Мам, татка пісьмо прыслаў. Пісьмо? Ну? А ой, чаго ж ты дасюль маўчаў? Жывы, не бойся. Скора прыедзе, вот, чуеш? Чуеш, піша? Вельмі па вас занудзіўся, а доўга не пісаў, бо быў без памяці, зваліў тыфус і ледзьве выскрабся. Божачка! Цяпер ужо не журыцеся, пайшоў трохі на папраўку, але так высах, што вучуся хадзіць. Во, вучуся хадзіць, як малое дзіця. І скулля усю спіну абсыпала. Божачка! Дактары кажуць, трэба масла есці, а я забыўся, як яно пахне. Гароднічка! Зайчык ты мой. Ціха, ціха, мамка, во. Я далей ляжу у Гомелі у ваенным шпіталі. Як толькі акрыяю, пусціць мяне па чыстай. Так што скора убачымся. Убачымся. Гэта ж трэба бяда такая. Тыф. Ну? Ай, ён небарака, відаць, яшчэ самі не ходзіць. Хоць бы даў Бог, як дадому дагробся, малачком бы адпаілі. Ну, мамачка, ну ты толькі не плач, мамачка, не трэба. Татка скора прыедзе. Добра, добра. Схавай, сынок, пісьмо. Ага. Мама, а я курэй паганяў, вады вон наносіў. Усё зрабіў, што ты загадвала. Ой, прызнавайся, нашкодзіў. Да не, ну што ты, мама, я нічогачка, нічога. А чаго ж, як шкодны кот, трэсся? А ў нас сёння касцёр. Які табе яшчэ касцёр? Ну, касцёр, што гарыць, піянерскі. Калі змерз, лезь на печ. Ой, мама, да не грэцца, ну што ты? Усіх піянераў збіраюць, песні спяваць будзем. Я ж табе казала, выпісвайся. Будзем вячэраць, хозяюшка. Он якія мы сёння багатыя. Вот, тараны, хлеб, вот, цукар. Алёшка, марш мыцца, лётаеш, як камінар. І я памыюся, хоць адну руку да трэба памыць. Наливай. Ох, поливай, Алёшка. Ух ты. А рука болить? Ные, як гнилый зуб. Дядюшка Кудряшов, мамка меня на костер не пускает. Поговорите с ёй. Ладно, поговорю. Ну, хутчэй вы там, мужчынкі. Вы сядайце. Сядайце, мужчынкі. А вы чаму не садитеся, хозяйка? Вот прыйдзе кароўка, управлюся. Тады і перакушу, што кольвічы. На мяне не глядзіце. Ешце, ешце. Вам жа ўсё няма калі. Весялей, весялей, Алёшка. Нам жа трэба спяшацца. А куды гэта яму? Сёння спартакаўскі касцёр, а без нас не абыдуцца. А ён у вас малайчына. Ой, павыдумлялі нейкія піянеры, спартакі. І вам ахвота з гэтую басатою валаводзіцца. Рука ж баліць, дзе б паляжаць, каб гоілася. Дык і вы з імі гарцаеце. Эх, хозяйка, з іх вунь бальшавікі вырастуць. Камандзірамі, камісарамі стануць. На дактароў і розных там інжынераў вывучацца. Ну, збірайся, збірайся, Алексей, збірайся. Дык хоць чыстую кашульку адзень, я збольшага яе зацыравала. О, дзякуй, мамка. Да не баўся, глядзі. У рэчку тым часам не шусні. Барані Божа, утопішся, дадому не прыходзь, бо скуру спушчу. Хадзем, Алёшка, хадзем. Сколькі вас тут? Што ж вы так галлё накідалі? Не, так у нас з вамі нічога не выйдзе. Трэба ўсё перакласці. Памагайце. Трэба ўверх. Таварыш Кудряшов, я Не, пасунь вось сюды его, ага. А, от цяпер акурат. Запальвай. Вось на што мы вас сабралі, таварышы. Некаторыя з вас ужо запісаліся ў атрад, но астатнія, відаць, хочуць запісацца. Гэта добра. А займацца з вамі будзе таварыш Груня. Здаецца, Васильевна? Просто Груня. Ну, Груня, дык Груня. Піянеры спартакаўцы павінны быць сумленнымі, адданымі рэвалюцыі Смелымі і працавітымі. Вы будзеце расці бальшавікамі, такімі, як таварыш Ленін. А бальшавікі не вераць ні Богу, ні чорту. А што рабіць, калі маці пагоніць да споведзі? Слухацца ці не? А, о, цікава. А ты павінен яе пераканаць, што Бога няма і не хадзіць у царкву. Пераканаеш, Чорт яго ведае, ёсць ён ці няма. Старыя кажуць, маліся, а вы не. Каго ж слухацца? Ну, з Богам мы разбярэмся пасля. Да споведзі ходзяць замольваць грахі, так? Ага. А якія ў вас грахі? Онь бандыты забіваюць людзей, потым ідуць да споведзі, каб забіваць і паліць зноў. А злавілі ці не гэтага касарукага з чайнай? Так, злавілі ці не? Пакуль не. Але нідзе не дзенецца. Калі б адзін з вас трохі раней сказаў, што Хадароўскі ўцёк з дому, мы б яго затрымалі ў бліжэйшым лесе. Дзеці, дзеці, станьце кругам ля кастра, павучымся спяваць. Запамінайце словы і матыў. Раз, два, три. Мы кузнецы, и дух наш молод, Куем мы счастью ключи. Вздымайся выше, наш тяжкий молот, в стальную грудь сильней стучи, стучи, стучи. Мы кузнецы, разом. И дух наш молот, куем мы счастью ключи. Вздымайся выше, наш тяжкий молот, в стальную грудь сильней стучи, стучи, стучи. Вось і запомніцца вам гэты касцёр надоўга. Адсюль пачынаецца ваша дарога. А ў нас, бальшавікоў, адна дарога. Простая і светлая. Мы ўсіх ворагаў перамаглі, засталося падмесці наш двор і кінуць на вогнішча рэшткі, што яшчэ замінаюць нам жыць, розных там падалякаў і іншую белую погонь. Знішчым іх, каб вам светла жылося, каб дайсці да сусветнай рэвалюцыі. Добрый дзень у хату. А які там яшчэ дзень, унь толькі развіднела. А, ці не ў цябе кватаруе нейкі там паўкамандзір? Кватаруе? А хто? Бог яго ведае. Кудрашовым завуць. Ага. Пабудзі, Ганна. Чую, чую. Чаго шумім, стары? Доўга спіш, начальнік. А крумкач даўно не дрэмле. Ручку табе падбіў, сцеражыся, каб вочы не выдзеў. Тьфу, тьфу, ды што ты плявузгаеш, Мікіта, не дуры галаву чалавеку. А разумную галаву не задурыш. Ну, што трэба? Не ты мне, а я табе трэба. Ну, хадзем у сенцы, нештачка скажу, хадзем. Хадзем, хадзем. Вот шмут. Ні свет, ні зара дурыць людзям галаву, і чаго бадзяецца па хатах. Ну, што гэты плут там плёў? Калі толькі ён не хлусіць, дык яму ў ногі пакланіцца трэба. Як ён, хазяйка? На байкі здатны, а каб зманіў, не помню. Ага. Ты куды ж вы? З'елі б хоць якую злыбедку. Нашы толькі да споведзі ходзяць. Няма калі, хазяйка, тут споведь з прычасцем будзе. Ну, падаляка. Ну, касарукі, трымайцеся! Хоць бы, барані Божа, гэтага не забілі. На бандытаў не іначай паедуць. Сынок, Ты ж, сыночак, нікому ні слоўца, што Мікіта нешта шаптаў. Чуеш? Ой, беда, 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 беда. Вось ужо і снапы пазвозілі з поля. Гусі на поўдзень падаліся. Калі ўжо скончыцца гэтая калатэча? Алёшка! Ну, ты ўсё кідаешся да вакна. Няма яго. Пяты дзень ужо. Каб, барані Божа, і яго, як князева. І такі ж быў хлопец, ціхі, рахманы, з сабою прыгажун. Ціха, ціха, мам. Чуеш? Што? Ідзе нехта. Ты ну... Мам! Мама! Кудряшов! Не сумавалі, а? Я ўжо ў нядзелю хацела вас у царкве Я твоя ложка. Мы, хозяюшка, живучие, и поминать еще рано. А по бандитах хуторские ваўкалакі уже, видать, не одну свечку поставили. Няўжо зловили их? Отбегался, подоляк. Ну? Унек, падла, под волостью валяется. Ну ж и поводил ён нас. Где ж вы его поймали? Дай человеку дух перевести. Сядайте за стол. Кубочек с родой выпить. А хутка и бульба зварится. Перакусите, а то перапали совсем. Вот дякую. И правда живот до поясницы присох. Дякую. Дякую. На здоровечко. У гать мы ехали хмызняками и перелесками. Коней сховали у густым ельнику. Допытывались у пастушков, як дайсці до хутора Пжибыльских. А хутор той островок сярод дрыгвы и твани. Подъехали до болота, не подступиться. Но, думаю, и пожартовал з нас гэты Микита. А на хуторы хата, видать, дым с комина ідзе, колодежный журавель то опускается, то задирается в гору. Днем цікуем с хмызняку. Бачым, з вышак па драбіне злазіць чалавек у паласатай цельняшцы. Прыгледзеўся, ён, Хадароўскі. Хадароўскі. Ну, думаю, всё, цяпер нідзе не дзенешся. Нарэшце ноччу намацалі сцежачку, там-сям кладкі кінуты. Пабралі вінтоўкі, гранаты і папаўзлі. Паўзком. Бачым, выйшаў нехта з хаты ў адных сподніках і чэша ў лазню. Мы паўзком, паўзком, адзін каля дзвярэй, а другі пад акенцам пасталі. Ой, ой, бульба прыгарэла. Згарэлі, калі яна смачнейшая. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, няхай трохі ачахне. Далей раптам з хаты на ганак выскачыў чалавек з вінтоўкаю, ды як раўне: «Стой, хто там?» «Сдавайся!» — крычу. Ён ходу за хату, бяжыць і адстрэльваецца на хаду. Мы за ім, чуем трашчаць кусты. Шарахнули па ім з 6 стволоў. Ціха. Яшчэ раз загадваю здавацца. Маўчыць. На тое шчасце з-за лесу выкаціўся вялікі чырвоны месяц. Запаўзлі ў кусты. Нехта ніцма ляжыць на купіне і храпе. Мы бліжэй. Бачым, ўжо не стрэліць. Мы да лазні. Нашце ж расчыніў дзверы, выходзь. Цяпер адзін ляжыць пад воласцю, другі сядзіць у кутузцы. З бандытамі, хадзяюшка, кончана. Можна спакойна жыць. Эх, такая бульба стыне. А ну, Ешьте на здоровьечко. Алешка, Алешка. Вот я. Ах, ты. Ну, а чаго гэты Хадароўскі туляўся? Што яму адыходзіла? Такі відны мужчына і вось... О, гэта хітры ваўкалак. І не Хадароўскі ён, а царскі афіцэр Кучумаў. Матроса Хадароўскага забіў 2 гады назад і жыў па яго дакументах. Во як, во! З бандамі цягаўся каля Мазыра і Чарнігава. Галаварэзы яго ў лесе, а сам у мястэчках жыў. Усё бачыў і ведаў. Праз пасыльных пераказваў, каго забіць, каго спаліць. Паведамляў, калі на аблавы выязджаюць. І тут усё рабілася па яго камандзе. Вой, вой. Цяпер всё, хозяюшка. Відаць, і нам хутка збірацца ў дарогу. Шкада толькі, што пакідаем тут двух лепшых таварышаў. Не забывайце хоць магілкі іхнія. Даглядай іх з хлопцамі, Алёша. Ну, вядома. Ой, ось і ад'язджаюць. Прывыклі як да родных. Ну. Такія хлопцы ладныя. Спагадныя такія. Адным словом, бальшавікі. Ну. Глядзі, глядзі, Лаўрэн! Лаўрэн, і ты з імі, а? Лаўрэн! Цябе і не пазнаеш. О, Чысты камандзір. Камандзір. Ты угаварыў такі ўзяць у атрад. Угаварыў. Так значыцца, ад'язджаеш. Ага. Можа, гэта і добра. Прывучышся да якога дзела. Алёшка, ты чаго каля майго коня круцішся? Хіба гэта твой? Ну, а чый жа? Гэта ж князева буланчык. Быў, а цяпер мой. Ты толькі не бей яго, Лаўрэн. Глядзі і добра кармі. Ну-ну, чаго ты? От дурань, хто яго біць мне? Конь добры, то занеш за повод адразу ў галоп. Эх, а ход падвал мы так і не знайшлі. Набрахаў дядька Евхім. Я ўсё аблазіў і знаку няма. Чмут стары байкі расказваў, а мы дурні слухалі. Троица! Кепска будзе, Лаўрэн. Так прыязджай, як-небудзь перакідаемся. Бывайце, хлопцы. Глядзіце тут маму. Алёшечка, хоть развітайся з дядькам Кудрашовым і падзякуй, што ён столькі павалэндаўся з табой. Ну, орол, расти большевиком и вучыцца старайся. Буду стараться. Цяпер за гэтага неслуха бацька возьмецца. Калі будзеце ў нашым баку, заязджайце, як дадому, ключ пад каменем, ведаеце. Ведаю. Можа, калі заеду. Дзякуй вам. А конях! Піянеры, мы ўсім жадаючым насіць чырвоны гальштук пастроіцца ў дзве шэрэнгі. Захарка! Захарка! Да ты что, в Баку, ходи до нас. Ой, можно? Да чему ж не? Можно! Можно! Товарищи, отряд Червоной армии по борьбе с бандитизмом зрабіў усё, каб ачысціць вашу воласць ад ворагаў савецкай улады, каб вы жылі і працавалі спакойна і мірна. Памятайце, што таварышы Князеў і Смірноў аддалі сваё жыццё за вас і вашых дзяцей. Шануйце іх памяць, жывіце шчасліва. Піянеры да барацьбы за справу працоўных, будьце гатовы! Заўжды гатовы! Бывайце здаровы! Учитеся добра! Дружно, весело живите! Слухайце сваю важатую. Можа, яшчэ і пабачымся.